Якую бяду ў бальніцах Беларусі старанна хавалі ўлады? Якое рашэнне Лукашэнкі закране паўмільёна чалавек, а таксама якія важныя змены адбыліся з пенсіямі і нашумелым крэдытам ад Беларусбанка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сталі вядомыя падрабязнасці трагедыі ў беларускай медыцыне. У Брэсце і Мінску памерлі 9 чалавек, якім уводзілі адны і тыя ж лекі. Журналісты партала «Зеркала» пры дапамозе Белпол здабылі дакументы, з якіх вынікае, што са студзеня па май гэтага года ў бальніцах Беларусі памерлі як мінімум 9 пацыентаў. Усім ім падчас аперацыі на сэрцы уводзілі індыйскі прэпарат, партыю якога Мінздароўя пазней загадала выключыць з абарачэння. А прычына такога рашэння крылася ў тым, што ў ін'екцыях выявілі небяспечныя бактэрыі. Найбольш падрабязнасцяў вядома з Брэста. Так, з пачатку студзеня па пачатак сакавіка у мясцовай абласной бальніцы падчас аперацыі на сэрцы 13 пацыентам уводзілі адэназін. Прэпарат, які на некалькі секундаў рэзка запавольвае альбо часова спыняе працу сэрца, а таксама зніжае ціск. Дзякуючы гэтаму хірург можа спакойна выканаць складаны этап аперацыі з мінімальным крывацёкам. Бальніца карысталася адэназінам пад гандлёвай маркай «Кардыўрэкс». І згодна з дакументамі, якія атрымалі журналісты, з 13 пацыентаў, якім увялі прэпарат, загінулі 8. Гэта 7 мужчын і 1 жанчына ва ўзросце ад 50 да 65 гадоў. Ужо пасля аперацыі ў аналізах 7 пацыентаў знайшлі бактэрыі. Адносна 8 пацыенткі інфармацыі пра вынікі даследавання няма, але вядома, што матэрыял для аналізу ў яе таксама бралі. Пры гэтым у 5 загінулых у Брэсце развіўся стэрнамедыастэнід, цяжкі інфекцыйны працэс, які развіваецца ў грудзіне і тканках грудной клеткі. Таксама ў 2 выпадках пачаўся сепсіс, небяспечны для жыцця стан, пры якім арганізм празмерна рэагуе на інфекцыю, што прыводзіць да парушэння працы органаў. Яшчэ ў 2 пацыентаў была генералізаваная інфекцыя, цяжкае захворванне, пры якім вірусы, бактэрыі і грыбкі распаўсюджваюцца па ўсім арганізме за межамі ачага. Той жа прэпарат «Кардыўрэкс» уводзілі і 9 пацыентам сталічнага РНПЦ «Кардыялогія». Усе яны паступілі туды з 17 лютага па 3 красавіка. Пацыентам было ад 41 года да 68. Пасля аперацыі ва ўсіх 9 выпадках дактары выявілі высокарэзістэнтныя бактэрыі, а таксама дыягнаставалі сепсіс. Выратаваць змаглі 8, але адна пацыентка, 67гадовая жанчына, памерла. Таксама з дакументаў вынікае, што пацыентам у сталіцы ўводзілі прэпарат, які вырабіла індыйская кампанія WellCure Remedies. Установа ўпершыню атрымала 1000 упаковак гэтага прэпарата 18 лютага. Колькі паставілі брэсцкай абласной бальніцы, невядома. Пры гэтым у дакументах адзначаецца, што супрацоўнікі брэсцкай абласной бальніцы не паведамілі пра выяўленне ў крыві пацыентаў бактэрый ні ў гарадскі, ні ў абласны цэнтр гігіены і эпідэміялогіі. У РНПЦ «Кардыялогія» у сваю чаргу наадварот, усё паведамілі адразу і туды, куды трэба. І менавіта аналіз мінскіх спецыялістаў паказаў, што прэпарат быў нестэрыльны і ў ім былі знойдзеныя бактэрыі. Агулам амаль 6000 ампул гэтага прэпарату павінны былі паставіць у 24 медустановы па ўсёй краіне. Ужо ў сакавіку Мінздароўя загадала тэрмінова адклікаць прэпарат, але ці былі іншыя ахвяры, цяпер высвятляецца. З'явіліся дрэнныя навіны, якія закрануць паўмільёна беларусаў. Нядаўна ўлады вырашылі рэзка скараціць колькасць населеных пунктаў, якія адносяцца да тэрыторыі радыеактыўнага забруджвання. З пераліку выключаюць Гомель, Лунінец, Лельчыцы і Іўе, хоць эксперты папярэджваюць, што змяненне юрыдычнага статусу тэрыторый само па сабе не азначае знікнення радыяцыйных рызык. Але акрамя гэтага ёсць і яшчэ адзін важны нюанс. Ужо праз паўгода для жыхароў гэтых гарадоў пачнуць знікаць і сацыяльныя гарантыі, якімі сем'і карысталіся дзесяцігоддзямі. Як нагадвае выданне Deutsche Welle, пастанова пра новы пералік забруджаных тэрыторый ужо была падпісаная прэм'ер-міністрам Аляксандрам Турчыным, але дакумент уступіць у сілу толькі 1 студзеня 2027 года. Згодна з ім прыкметна зменіцца колькасць людзей, якія афіцыйна пражываюць на забруджаных тэрыторыях. Цяпер іх 930 000 чалавек, а з новага года застанецца
застанецца толькі 364 тысячы, то бок адразу на паўмільёна менш, бо многія гарады і мястэчкі Гомельшчыны, на думку чыноўнікаў, ужо цалкам чыстыя. Ва ўрадзе такое рашэнне тлумачаць паляпшэннем радыяцыйнай абстаноўкі. Маўляў, апошнімі гадамі Мінпрыроды і Міністэрства аховы здароўя абследавалі забруджаныя пасля аварыі на ЧАЭС тэрыторыі, адбіралі пробы глебы і ацэньвалі дозавыя нагрузкі на насельніцтва. Паводле афіцыйнай версіі вынікі паказалі, цытата, «значнае паляпшэнне становішча ў асобных населеных пунктах». Праўда, выглядае, што стварэнне гэтага дакумента было выклікана ўсё ж не рэкамендацыямі вучоных, а ў першую чаргу крыкамі Лукашэнкі. Летась ён публічна паставіў пад сумнеў існуючы маштаб чарнобыльскага занавання, заявіўшы, што нешта шмат народу жыве на землях, якія лічацца бруднымі. Прычым Лукашенко не хаваў, што хвалюецца ён у асноўным пра грошы. Чем же мы тогда занимались эти 30 лет, если у нас 900 тысяч человек проживает на загрязненных территориях? Ну, которые у нас пока по учету относятся, да. Я понимаю, а Крупковым больше даст, потому что потом же под это же деньги надо. На той же нарадзе з яго вуснаў фактычна прагучала і абяцанне, наступствам якога і стала цяперашняя постанова. Надо отучать людей наших от этой, как в народе говорят, соски, особенно в восточных регионах в том числе, а может и прежде всего в Гомельской области. Надо жить посредством и зарабатывать деньги самим. І тут важна разумець. Перыяд паўраспаду асноўных забруджвальных элементаў цэзія-137 і стронцыя-90 складаюць каля 30 гадоў, якія і сапраўды даўно прайшлі. Але гэта не азначае, што небяспечныя рэчывы зніклі, а азначае, што іх засталося прыкладна ў 2 разы менш, і яны працягваюць уздзейнічаць на жывыя арганізмы. У радыеэкалогіі і фізіцы лічыцца, што ўзровень зніжаецца да мінімальна адчувальнага прыкладна праз 10 перыядаў паўраспаду, а гэта азначае, што ў нашым выпадку гаворка ідзе прыкладна пра 300 гадоў. Ну а Лукашенко тым часам раздае нягеглыя кампліменты свайму чарговаму важнаму госцю. Цяпер у Беларусь прыляцеў кіраўнік М'янмы Мін Аун Хлайн, якога Лукашенко ўжо ў другі раз прымаў не ў палацы незалежнасці, а ў сябе дома ў Астрашыцкім гарадку. Прычым аказалася, што па рэзідэнцыі Лукашэнкі госці, а калі іх няма, то хутчэй і ён сам, перамяшчаюцца на вось такіх чырвона-зялёных гольф-карах. Гаспадар сустрэў візіцёра дзіўнаватым компліментам і, як кажа моладзь, оценил лук. У вас такая одежда, у меня такой нет. Абсолютно европейский человек, а не азиатский. Такое нечаканае сяброўства і радасны настрой Лукашэнкі тлумачыцца вельмі проста. Беларусь ці то плануе, ці то ўжо прадае ў М'янму зброю, а такі тавар, як вядома, прыносіць вельмі добрыя грошы. На галоўную тэму перамоваў указваў і склад удзельнікаў афіцыйнай сустрэчы, якая адбылася на другі дзень і ўжо з усімі цырымоніямі. Вось кадры з палаца незалежнасці. І на іх добра бачны Дмітрый Пантус, кіраўнік беларускага ваенна-прамысловага комплекса. І смех, і грэх. Беларусбанк убачыў, які ажыятаж выклікаў яго суперкрэдыт пад 1%, і тут жа пераглядзеў умовы. Па новых правілах, якія, дарэчы, ужо ўступілі ў сілу, нельга будзе датэрмінова пагашаць гэты крэдыт першыя 5 гадоў. Такім чынам, у першы год трэба плаціць толькі працэнты па крэдыце, а затым пачынаецца пагашэнне асноўнага доўгу, і толькі гэтыя 2 гады будзе дзейнічаць стаўка ў 1%. Пасля гэтага пачне дзейнічаць асноўная стаўка, якая цяпер складае больш за 15%, і толькі праз 3 гады выплат па поўнай стаўцы можна будзе датэрмінова пагасіць гэтую пазыку. У Беларусі зноў вырасла сярэдняя пенсія. Але такая прыбаўка выклікае не радасць, а слёзы. Улады пахваліліся, што цяпер сярэдняя выплата па ўзросце складае 1075 рублёў і 43 копейкі. Такім чынам, у параўнанні з ліпенем пенсія вырасла на 2 рублі і 4 копейкі. За гэтую суму можна купіць, напрыклад, амаль 2 кілаграмы бульбы, калі браць на зніжцы.
У Беларусі прайшлі новыя маштабныя затрыманні. І на гэты раз, падобна, пачнецца справа стаматолагаў. У Гомелі сілавікі прыйшлі ў буйную сетку стаматалагічных клінік, якая мае 25 кабінетаў і больш за сотню супрацоўнікаў у штаце. Камітэт дзяржаўнага кантролю высветліў, што там хавалі частку даходаў. Напрыклад, пад падаткаабкладанне не патрапіла значная частка наяўнай выручкі памерам у 5 мільёнаў рублёў, а таксама паведамляецца аб заробках у канвертах. Агульная сума нявыплачаных падаткаў склала больш за 3 мільёны беларускіх рублёў. Колькі работнікаў затрымалі, пакуль невядома, але на кіраўнікоў ужо завялі 2 крымінальныя справы. Сілавікі кажуць, што падазраваныя ўжо даюць прызнальныя паказанні, супрацоўнічаюць са следствам і гатовыя кампенсаваць усю шкоду. Пасля вопраткі з цытатамі Лукашэнкі беларусам пачалі прадаваць адзенне з партрэтамі сілавікоў і кадрамі рэальных затрыманняў. Журналісты партала «Зеркало» звярнулі ўвагу на дзіўны брэнд пад назвай «Патрыёт», які выпускае футболкі з выявамі міліцыянераў, амапаўцаў, ну і, само сабой, узброенага Лукашэнкі. Для рэкламы ў сацыяльных сетках аўтары цынічна выкарыстоўваюць кадры з сапраўднымі затрыманнямі беларусаў. Паказваюць, як узброеныя сілавікі ў экіпіроўцы выскокваюць з мікрааўтобуса, выбіваюць уваходныя дзверы кувалдай ды ўрываюцца ў кватэру. У адным з ролікаў увогуле можна ўбачыць чалавека, якога затрымлівалі ў санвузле. Малюнкі на гэтую тэму ёсць і на футболках. Напрыклад, майка з надпісам «Адчыняй», на якой 5 чалавек са зброяй рыхтуюцца ўвайсці ў кватэру. А на майцы з надпісам «Не паказваем твараў» надрукаванае рэальнае фота рэальнага супрацоўніка АМАП у балаклаве, які спрабуе рукой закрыць аб'ектыў фатографу. Сам кадр відавочна зроблены ў Мінску восенню 2020 года падчас затрыманняў на адной з пратэсных акцый. Здымак, дарэчы, належыць аўтарству фатографа «Камсамольскай праўды» ў Беларусі, але ці атрымаў аўтар калекцыі дазвол на яго выкарыстанне, пытанне хутчэй рытарычнае. Аказалася, што за гэтымі цынічнымі футболкамі стаіць не дзяржава, а малады прадпрымальнік з Мінска Андрэй Гарбачоў. Яму 28 гадоў, і раней хлопец працаваў у службе пракату аўто, а таксама ў кампаніі «Экалогія горада», якая займаецца вывазам і перапрацоўкай адкідаў. Таксама ён спрабаваў сябе ў якасці мадэлі і запускаў праект, прысвечаны дапамозе жывёлам. У сацыяльных сетках «Патрыёта» аўтары часта пішуць пра мірнае неба, святасць зброі і братэрства з Расіяй. Аднак якіх-небудзь сувязяў Гарбачова з сілавымі ведамствамі журналісты не адшукалі. Мяркуючы па сацыяльных сетках, сваякі хлопца таксама не носяць пагоны. Яго родныя удзельнічаюць у цыганскім шоу «Алё». На Віцебшчыне адшукалі унікальны артефакт, якім забаўляліся нашыя продкі. Гэта такі вось гульнявы касцяны кубік, якому прыкладна 5 сотень гадоў. Ён быў знойдзены ў Мёрскім раёне, на месцы, дзе калісьці знаходзілася шляхецкая сядзіба. Паводле папярэдняй версіі, яе спалілі войскі Івана Грознага ў перыяд з 1563 па 1579 год падчас Лівонскай вайны. Дзіўная бухгалтэрыя беларускага кіно. Цяпер студыя «Беларусьфільм» актыўна здымае новы серыял пра міліцыю пад назвай «Слова афіцэра», які анансаваў асабіста міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. І цяпер аказалася, што галоўную ролю там выканае другарадны расійскі акцёр, які пры гэтым заробіць у дзясяткі разоў больш за сваіх беларускіх калег. Журналісты партала «Зеркало» здабылі справаздачу аб дзяржаўнай закупцы паслуг акцёраў і, мяркуючы па дакуменце, адну з галоўных роляў выканае расійскі акцёр Кірыл Кузняцоў. За гэта яму заплацяць 408 426 беларускіх рублёў, якія возьмуць з дзяржаўнага бюджэту. У беларускіх жа акцёраў заробкі непараўнальна меншыя. Самая вялікая сума аплаты пазначаная ў Станіслава Мазурынькі, чый ганарар у 22 разы меншы, усяго 18 445 беларускіх рублёў. Сума ў 12 160 рублёў указана як аплата Паўлу Палешчуку з тэатра імя Горкага ў Мінску. У астатніх 9 акцёраў ганарары яшчэ ніжэйшыя, ад 850 рублёў да 8,5 тысяч. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы ў нядзелю.